Экономика – падмурак развіцця суверэннай краіны. Менавіта таму перад ёй стаяць задачы, накіраваныя на плённую працу на працягу пяцігодкі. Прэм'ер-міністр Александр Турчин падчас свайго дакладу адзначыў, за 5 гадоў доля высокатэхналагічных вытворчасцей павялічылася да 8,5%. Гадавы аб'ём вытворчасці электрамабіляў складзе не менш як 10 тысяч, а колькасць роботатэхнічных сістэм на 10 тысяч работнікаў складзе не менш за 100. Не абмінулі пытанні экспарту тавараў айчыннага вытворцы. Для гомельскай кандытарскай фабрыкі з сусветным гучаннем дадзеныя тэзісы асабліва актуальныя. Прадпрыемства з кожным годам перажывае мадэрнізацыю, а смак гомельскіх салодкасцяў ведаюць далёка за мяжой. Пры гэтым спецыялісты фабрыкі разумеюць далей болей. Адзін з прыярытэтаў на наступную пяцігодку – нацыянальная дэмаграфічная бяспека. Будуць мадэрнізаваны падыходы па выплаце дзяржаўнай дапамогі сем'ям, якія выхоўваюць дзяцей. Для забеспячэння магчымасці ранняга выхаду маладых маці на работу пашырыцца даступнасць груп у дзіцячых садах для дзяцей ва ўзросце да 2 гадоў. У выніку Беларусь захавае лідзіруючыя пазіцыі ў спісе самых камфортных краін для мацярынства і для нараджэння дзяцей. Каб вырашыць пытанні прафілактыкі, дыягностыкі і лечэння комплексна, плануецца павысіць ахоп дыспансерызацыі не менш як 95% дарослага насельніцтва. Да канца пяцігодкі будуць пабудаваны і рэканструяваны 83 аб'екты аховы здароўя. У тым ліку больш за 40 бальніц, каля 19 паліклінік, 18 спецыялізаваных цэнтраў. Гомельшчына фактычна ўжо на шляху выканання дадзеных паказчыкаў. Адзін з прыярытэтаў – камфортнае жыллё ў розных кутках краіны. Тут ужо пытанні ў дарожным палатне. Усяго плануецца правесці рэканструкцыю, будаўніцтва і капітальны рамонт не менш як на 25 тысячах кіламетраў рэспубліканскіх і мясцовых дарог. На Гомельшчыне маштабную мадэрнізацыю перажывае М10, не забудуцца і пра ключавыя транспартныя артэрыі – мосты. Даць новы глыток сферы турызму – адзін з ключавых кірункаў на бліжэйшыя 5 гадоў. Цыфравізацыя сферы, сучасная інфраструктура па сусветных стандартах, разнастайнасць тытульных маршрутаў, як візітная картка рэгіёнаў, дазволяць пашырыць магчымасці для нашых грамадзян адпачываць дома, захоўваючы даходы ўнутры краіны, а таксама павялічыць прыток замежных грамадзян і валютных паступленняў. Праграма сацыяльна-эканамічнага развіцця была прынята дэлегатамі аднагалосна. Як азначыў прэзідэнт, гэта праект мадэрнізацыі і абнаўлення ўсіх сфер жыцця. Кіраўнік дзяржавы падкрэсліў, у ёй улічаны дасягненні мінулых гадоў, актуальныя выклікі і нашы магчымасці. Так, пастаўленыя на пяцігоддзе задачы напружаныя, але не зааблочныя.